бобер. А штраф за незаконную вырубку леса, а? Вітаю вас, мої шановні сябри на каналі Вохра Сервіс. Свяйкіну мана брангу з другий і Вохра Сервіс канала. Як ви бачите, ноутбук Acer Aspire E1772G я вже увел у своє особисте обращення і з попереднього дела переклеїв на його БЧБшного вожика. Але ж темой сённяшняга відоса будзе не ноутбучная і не смартфонная, а кампоўская. У кампанії по вывозу смецця Что? Сородич. я сышоў на 2 тыдні ў чарговы адпачынак, і ў гэты час я буду праводзіць запланаваную мадэрнізацыю абсталявання. Гэта датычыцца майго працоўнага кампа. А дакладней, я буду праводзіць замену сістэмнага блока на больш сучасны і вытворчы. Віной таму вось гэтая матчына плата, якая на працягу года захоўвалася ў маёй скрыні вось у гэтым антыстатычным пакеце. Я гэтую плату знайшоў падчас працы ў кампаніі па вывозу смецця. Аднойчы восенню вільготным туманным днём мы абслугоўвалі аўтасервісы, і там каля кантэйнера я знайшоў цэлы сістэмны блок. Адразу я не прыдаў значэння сістэмнаму блоку, але ж калі разабраў яго ў хаце і больш уважліва разглядзеў канфігурацыю, я быў прыемна здзіўлены. Да ну нафиг. Але ж, шановныя мае, усё па парадку. Па сцэнару дадзенага відоса спачатку я вас азнаёмлю з канфігурацыяй свайго кампа, якім я карыстаюся ў дадзены момант. Потым я вам пакажу складнікі для новага кампа і раскажу, якім чынам і за колькі яны да мяне патрапілі. Потым, уласна, мы з вами будзем збіраць новы комп і, урэшце рэшту, правядзем тэставанне у бенчмарку Superposition і даведаемся, які прырост вытворчасці мы у выніку атрымалі. Паехалі! А знаёмства з маім цяперашнім працоўным кампом мы, уласна, пачнем з прылады, без якой сістэмны блок уяўляе сабой усяго лишь груду цудакаватага металу і пластыку. Правильно, гэта манітор. Вось зараз вы мяне бачыце на экране майго манітора. У мяне 22-дюймовы Samsung, модель S22E391. Гэты манітор 2014 года вытворчасці з PLS матрыцай. PLS матрыца – гэта мадэрнізаваная IPS матрыца ад кампаніі Samsung. Ёй уласціва большая канцэнтрацыя пікселяў у параўнанні са звычайнай IPS матрыцай, што адбіваецца на большай насычанасці колераў і на большым вуглу агляду. Разрашэнне майго Samsung Full HD, і што мае немалое значэнне, ён даволі энергазберагальны, спажывае усяго лишь максімальна 25 Вт у гадзіну. Спачатку над маім працоўным сталом вісеў чорны Philips з IPS матрыцай, але ж калі я знайшоў вось гэты манітор, так, гэты Samsung, ён падбіранец, я яго просто знайшоў выстаўленым каля кантэйнераў. Праўда, ён быў без блока сілкавання,
Потым праз некалькі месяцаў я знайшло блок сілкавання для манітора Samsung, ад якога ён зараз і працуе. Гэта азначае, што гэты манітор з блокам сілкавання дастаўся мне цалкам на халяву. Дык вось, мне адразу падабаўся белы дызайн гэтага манітора з такой блакітнай празрыстай абводкай, і я зразумеў, што гэты манітор у маёй майстэрні надоўга. Мяняць я яго ў бліжэйшы час не збіраюся. Большы манітор сюды не павесіш, мала месца, памер яго аптымальны. Дык вось, менавіта манітор Samsung з'яўляецца пачынальнікам белай дызайнерскай тэндэнцыі у маёй майстэрні. Пад яго была замоўлена даволі простая клавіатура з AliExpress. Клавіатура невялікага памеру, спрошчаная. Адзінае, што мяне ў гэтай клавіатуры не задавальняе, што тутака няма клавішы print-screen. Гэта азначае, што націсканнем на кнопку я не магу зрабіць скриншот экрана. І мне прыходзіцца карыстацца усталяванай прогай. І апошняе, што датычыцца манітора Samsung, гэта тое, што на стандартным драйверы ён працуе на чышчыні 60 Гц. Фактычна выява вельмі маналітная і мяне ўсё задавальняе. Дайшла пара да майго цяперашняга сістэмнага блока, пры дапамозе якога я змантаваў свае першыя віленскія сервісныя відосы. Корпус проста олдскульны. Ён вельмі стары. Дарэчы, ззаду корпуса захавалася старая пажоўклая налепка. Дык вось, там канфігурацыя Intel Celeron 2600 HDD на 80 гигабайт. І стаяла AGP-шная відеакартка FX 5200 на 128 мегабайтаў відеапамяці. Я паглядзеў у сеціве, гэта канфігура недзе 2003 года. Але ж чаму я зборку размясціў у гэты корпус? Таму што ён мае вельмі стылёвы і лаканічны дызайн. Такое адчуванне, што гэты корпус па дызайну ён не старэе. Выраблены з шчырага металу. Нідзе нічога не прагінаецца, не дрыжыць. Калі трымаеш яго, адчуваецца ён вельмі грунтоўна. Сам метал пафарбаваны ў прыемны шэры колер, які нечым нагадвае аўтамабільны. Ён з такімі блёздачкамі. Як казала некалі даўно моя пляменніца, калі была зусім малая, калі фарбавала сабе пазногці: «Мама, а падай мне вось той лак». «Які?» «Ну той з блездзямі». Ну а зараз, шаноўныя мае, унутранае начынне. Пачнем з блока сілкавання. Блок сілкавання нейкай невядомай фірмы GTT. Але ж на вагу ён сярэдні, таму будзем лічыць гэты блок сілкавання шчырым Кітаем. Ён на 500 Вт. Матчна плата у нас MSI H81M P33 на платформе DDR3 памяці. Усталяваны штатны завадскі кулер. Гэтага малога кулера цалкам хапае, бо працэсар Quad-Core Intel i5 4440 ён даволі энергазберагальны. У спакойным стане тэмпература працэсара не перавышае 37 градусаў. Пад нагрузкай, напрыклад, калі мы мантуем відэаролікі у відэарэдактары, ён можа разагравацца да 47-49 градусаў Цельсія. Чышчыня працэсара у турбабусце 3300 МГц. Надалей, у слоты DDR3 памяці усталявана два модулі Kingston Fury Hyper 1600. 2 по 8, значыць, агулам 16 гигабайтаў.
Ніжэй відэакартка MSI AMD Radeon R9 270 на 2 гигабайты відэапамяці. Сама вінда усталявана на SSD Patriot Burst Elite на 240 гигабайтаў. А у якасці сховішча для сервісных файлаў, для відосаў я выкарыстоўваю звычайны хард HDD Hitachi на 500 гигабайтаў. Я ўпэўнены, што на гэтым дыску інфармацыя будзе захоўвацца надзейна у параўнанні, напрыклад, з SSD-шкамі, якія могуць праз некалькі гадоў адкінуць КПТ. Але ж у гэтага харда ёсць адзін недахоп. Ён вельмі доўга раскручваецца. Калі комп не патрабуе вымання з яго інфармацыі, ён пераводзіцца ў рэжым сна, каб забяспечыць высокія параметры энергазаберажэння. І потым, калі трэба адчыніць з яго нейкі файл, ён пачынае раскручвацца, і толькі потым файл адчыняецца. Гэта даволі так непрыемна псуе адчуванне ад хуткасці ўсёй зборкі. Таксама з-за гэтага харда загрузка вінды адбываецца больш працяглы час. Гэты хард Hitachi я буду мяняць на іншы HDD. Вось тут ззаду мы бачым такія пусаковыя вусы, яны ад Wi-Fi Bluetooth адаптара Kudzi. Ён стаіць менавіта ў слоце PCI Express пад відэакарткай. Навошта ён мне трохі пазней патлумачыў. У якасці паляпшэння ахаладжэння на выйду з корпуса гарачага паветра стаіць 80-мм вентылятар Arctic. Вось, шаноўныя мае, і ўся канфігурацыя майго цяперашняга працоўнага кампа. Ён даволі просты, але ж, паверце мне, ён цалкам забяспечвае серфінг у сеціве, монтаж відэаролікаў. Ну а зараз, шаноўныя мае, паразмаўляем на тэму, што з гэтага мне дасталася на халяву, а што я набываў. Зараз я раскажу, колькі я уклаў сваіх асабістых грошаў у гэтую зборку. Значыць, што мне дасталося на халяву? Сам корпус халяўны, блок сілкавання таксама халяўны, матчына плата халяўная, відэакартка MSI R9 270 халяўная, хард Hitachi на 500 гигабайтаў халяўны. А вось астатняе мне прыйшлося набываць. А менавіта две плашкі DDR3 памяці Kingston былі замоўлены з Китая і абышліся мне 23 евро. Я набываў тутака ў Літве на партале Pigu.lt SSD-шку Patriot на 240 гигабайтаў. Абайшлася ў 19 евро. Вось гэтую Wi-Fi Bluetooth картку PCI Express я таксама набываў на Pigu.lt, і яна абайшлася мне ў немалую суму, прыблізна ў 40 евро. Вось гэты корпусны вентылятар прыйшлося таксама набываць, бо на момант зборкі гэтай канфігурацыі у мяне 80-мм вентылятара не было. На Pigu.lt гэты Arctic быў набыты за 6 евро. І клавіатуру, якую я ўжо перад гэтым паказваў, яна была набыта з AliExpress за 13 евро. І таго, шаноўныя мае, сваіх асабістых грошаў у гэтую канфігуру я уклаў 101 евро. Вось хачу зараз вам паказаць скрынку ад Wi-Fi Bluetooth адаптара Kudzi, які мне абышоўся у 40 евро. Для чаго ён мне? Справа ў тым, што моя арэндная кватэра не мела інтэрнэт-сувязі, не было праведзена ў кватэру інтэрнэт-кропкі, таму мне праблему з інтэрнэтам прыйшлося вырашаць самому.
таким рашэннем, мабільным рашэннем, апынуўся настольны 5G Wi-Fi роутер. Груба кажучы, у гэты роутер устаўляецца сім-картка, і яна забяспечвае 5G выхад у сеціва. А ўжо да гэтай карабуліны можна падключацца пры дапамозе інтэрнэт-кабеля ці пры дапамозе Wi-Fi. Дык вось, зразумела, што ноўтбукі маюць убудаваны Wi-Fi модуль, а з кампом-то праблема, толькі па проводу. Дык вось, раней у мяне гэты Wi-Fi роутер стаяў вось тутака на паліцы, але ж зразумела, што сувязь 5G яна адбываецца па паветру, і вось менавіта ў гэтым месцы хуткасць 5G была вельмі малая. Мяне гэта не задавальняла. Таму гэты роутер я перанёс у другі пакой, там, дзе 5G сувязь працуе на значна большай хуткасці. А сюды усталяваў Wi-Fi модуль, каб менавіта можна было комп падключыць да 5G роутера. Вось такая сістэма, такім чынам я выкруціўся і зараз маю інтэрнэт па сённяшнім меркам сярэдняй хуткасці. І яшчэ я забыў узгадаць адну вельмі важную прыладу кіравання ўсім кампом. Гэта мышка. Мышка у мяне таксама халяўная. Яна лічыцца гульнёвай ад нейкага бренда Блодзі. Яна аптычная і мае вельмі прыгожае падсвятленне. А зараз, шаноўныя мае, я хачу з вами трохі парагатаць з назваў кампоўскіх кампанентаў. Ну, вось глядзіце, што ў нас атрымліваецца. Значыць, DDR3 памяць у нас называецца Fury Hyper. Яно перакладаецца як гіперлютасць. Давайте з вами раззлуемся і будем з вами праяўляць гіперлютасць, такі прямо кідаць усё, там квасіць, разбіваць. Мы з вами праяўляем гіперлютасць. SSD-шка Patriot, значит, мае назву Burst Elite. Перакладаецца як элітны выбух. Там што, выбухоўка C4 знаходзіцца. Я не ведаю, калі б я загадзя ведаў пераклад, што гэта менавіта элітны выбух, я б наўрад ці запіхнуў бы гэтую SSD-шку ў корпус. Ну і, уласна, мышка бренда Блодзі перакладаецца як крывавая. Гэта што атрымліваецца? Значыць, мы сюды уставілі памяць гіперлютасці, яна раздражняе працэсар, працэсар пачынае перагравацца, ён актывуе выбухоўку, якая размяшчаецца ў SSD-дыску. І ўсё гэта бабах! І атрымліваецца, што на мышцы застаюцца крывавыя сляды карыстальніка. А што смаляць там увогуле маркетолагі, якія прыдумляюць такія назвы для кампутарных кампанентаў? А вы паверыце, што вось гэтая канфігурацыя можа выбухнуць ці ўзляцець? Я не. Таму што яна, па-першае, бюджэтная, па-другое, холодная і, па-трэцяе, для маіх патрэбаў аптымальная. Але ж, тым не менш, мы гэты сістэмнік будзем мяняць на больш вытворчы. Працэс развіцця, працэс эвалюцыі не спыніць. Такім чынам, шаноўныя мае, зборку 2014 года мы зараз будзем мяняць на зборку 2017 года. Давайте з вами дамовімся. Калі я кажу стары сістэмны блок і новы сістэмны блок, пад новым сістэмным блокам я зусім не разумею тое, што ён быў набыты з нуля і ўсе кампаненты на гарантыі. Пад старым і новым сістэмным блокам я маю на ўвазе той, што быў, і іншы.
Зразумела, што ўсе кампаненты ў новым сістэмным блоку будуць былыя ў карыстанні за невялікім выключэннем. Як вы маглі заўважыць, на стале я ўжо памяняў падложку. На гэтай падложцы я раблю чыстку і прафілактыку. І тутака ўжо ляжаць два пакеты. Давайте з вами уласна збіраць новую канфігуру. Поехали! Бярем перший пакет, на якім надрукавана назва Asus. Распакуем яго. Тутака зусім не Asus. Тутака матчына плата ад MSI B350M Mortar. Як я ўжо казаў, гэтая плата дасталася мне задарма разам з штатным завадскім кулерам AMD і працэсарам Ryzen 5 1600. Гэтая плата падтрымлівае ажно 128 гігабайт DDR4 памяці. Дызайн яе ўжо больш сучасны. Бачым, што ёсць ахлад на ланцугах сілкавання працэсара і выглядае яна даволі стылёва. Мне асабіста падабаецца. Хаця я разумею, што зараз бываюць платы куды больш наварочаныя. Але ж я ўжо па ўзросту не гульняман. А вось у другім пакеце, па памеру вы, напэўна, ўжо здагадаліся, відэакартка. GeForce 1050 Ti Gaming на 4 гигабайты відэапамяці. Гэтая відэакартка дасталася мне за 10 евро. Я яе выкупіў у Мішані. А зараз больш падрабязная прадгісторыя матчынай платы MSI B350M Mortar. Яна патрапілася да мяне разам з корпусом. Корпус я вам покажу пазней. Разом з працэсарам, разом з кулерам. Замераў супраціўленне па ланцугах працэсара, і мне падалося, што працэсар дохлы. Я нават на працэсары зрабіў паметку, паставіў на ім крыж. Супраціўленне там было некія долі ома. І гэтая плата прыляжала ў мяне доўгі час. Працэсара, каб праверыць менавіта плату, другога ў мяне не было. У маёй галаве прыляцела куля, і я так падумаў, а калі гэтае супраціўленне для Ryzen нармалёвае, дык тады што? Я падкінуў проц, і ўсё запусцілася. Атрымліваецца, што проц працоўны, і для яго гэта супраціўленне нармалёвае. Я не паверыў сваім вачам. Ды ну нафиг. Знайсці такую плату каля кантэйнера з такой падтрымкай DDR4 памяці, з працэсарам Ryzen 5, гэта сапраўды патрэбная ўдача. І я пачаў у сваёй галаве варажыць, чаму ж такую канфігуру выкінулі ў сметнік. Атрымаецца, калі я пачаў правяраць стан тэрмапасты, то вельмі цяжка зняў радыятар. Мне прыйшлося грэць радыятар фенам, каб аддзёрці яго ад працэсара. Я ўсё зачысціў, нанёс на працэсар MX6 і запусціў плату. І я вам скажу, што нягледзячы на тое, што перад намі Ryzen, у спакойным стане ён вельмі халодны. Такім чынам я парадаваўся і адклаў гэтую плату назад у скрыню, бо у мяне для гэтай канфігуры не было належнай відэакарткі. І вось недзе месяц назад Мішаня мне паказвае гэтую відэакартку. Я паглядзеў, прачытаў, што гэта 1050 Ti на 4 гігабайты відэапамяці, зразумеў ужо адразу, куды я яе буду ставіць, і заплаціў Мішане 10 евро. Я быў упэўнены, што гэтая відэакартка праблемная, але ж я яе праверыў на тэставым стэндзе. Яна запусцілася, драйвер усталяваўся. Яна ў працоўным стане. І нават на відэачыпе няма нейкай катастрафічнай тэмпературы. Атрымліваецца, што мне проста зараз трэба разабраць гэтую відэакартку і зрабіць прафілактыку, памяняць тэрмаінтэрфейс. Класс! Так што, шаноўныя мае,
Давайте з вами зараз пачнем наші профілактичныя працы. Тутыка ўжо на Ryzen я памяняў тэрмапасту на MX6 і вынік мяне задавальняе. Дарэчы, вось гэты штатны завадскі кулер мае медзяны сардэчнік. Таму я з радасцю адмеціў, што для ахладу гэтага праца штатнага кулера хапае. Пад гэтым радыятарам, які стаіць на фазах сілкавання працэсара, вельмі старая тэрмапракладка, якая ўжо пацякла. Мы зараз яе памяняем, а таксама мяне цікавіць вось гэты маленькі радыятар на хабе. Хачу зняць таксама вось гэты радыятар і пасадзіць яго на фазавы пераход. Бо я ведаю, што гэтыя вось маленькія чіпы хабаў, яны вельмі моцна грэюцца. Надалей мы будзем разбіраць відэакартку, пачысцім яе ад пылу і памяняем тэрмаінтэрфейс на фазавы пераход. Паехалі! Завяршу я, шаноўная, чыстку і прафілактыку, і што я хачу адзначыць. З завода на хабе, хутчэй за ўсё, быў нанесены фазавы пераход. Гэта адчувалася па таму, як зачышчаўся тэрмаінтэрфейс па сваёй кансістэнцыі. У агульным завадское рашэнне тэрмаінтэрфейсу на плаце MSI мне спадабалася. Напэўна, чорная пракладка на масфетах па ланцугах сілкавання працэсара даволі якасная. Напэўна, моя блакітная гаршэйшая, але ж тая чорная тэрмапракладка пацякла, старая, а моя блакітная новая. Што датычыцца завадскога рашэння тэрмаінтэрфейсу відэакарткі, не вельмі спадабалася. Бачылі самі, што цеплаотвод ёсць толькі у 2 мікрасхем відэапамяці. І то толькі на палову ад кожнай. Астатнія 2 мікрасхемы відэапамяці застаюцца без ахладу. Значыць, на хаб мачнай платы нанесены фазавы пераход, таксама на відэачып нанесены фазавы пераход. Заменены тэрмапракладкі, а на працэсар Ryzen 5 я нанёс тэрмапасту Grizzly.
Дарэчы, гэтую тэрмапасту грызлі мне падагнаў мой сябра Анатоль. Перадаю яму вітанкі. На матчную плату дададзены новыя складнікі. Гэта значыць, на Алиэкспресс былі набыты два модуля DDR4 аператыўнай памяці 3200 пад назвай Kingston Fury Best, а таксама SSD-шка GoodRAM на 256 гигабайтаў з інтэрфейсам M2. Я ўжо болей не буду каментаваць маркетынгавыя назвы складнікоў, не буду суправаджаць іх саркастычнымі устаўкамі. Я ўпэўнены, што у вас багатая фантазія і вы у сваім уяўленні самі здольныя стварыць адпаведнае відовішча. Тым не менш, у параўнанні з папярэдняй назва ў нас у пэўнай меры мякчэйшая. Аператыўная памяць Fury Best перакладаецца як звярыная лютасць. А вось назва самой матчнай платы Mortar перакладаецца як марціра, такая гармата. Ці ёсць яшчэ варыянт мінамёт. Уяўляеце? Ці вось так. О, сародзіч. Думаю, што уяўляеце. Але ж у нас на плаце з'явілася SSD-шка пад назвай GoodRAM. Гэта азначае добрая памяць. А таксама відэакартка мае даволі сціплую назву. Усяго лиш геймінг, гульнёвая. Дык вось, у параўнанні з папярэдняй зборкай на гэтай у нас з'явілася рэальная магчымасць выжыць. Ну што, надалей трэба збіраць стэнд і паспрабаваць яго ўключыць. Для ўключэння нам спатрэбіцца блок сілкавання. А такіх у мяне ёсць два. Першы кулер Master на 700 Вт, а другі Chieftec на 650 Вт. Які з іх выбраць? Як вы думаеце? Ну, я буду выбіраць на вагу. Chieftec падаецца цяжэйшым. Гэта можа падацца смешным, але ж вага можа ускосна сведчыць пра тое, што цяжэйшы блок сілкавання мае больш развітую схематэхніку. Акрамя таго, цяжэйшы блок сілкавання можа мець больш грунтоўную сістэму ахаладжэння кампанентаў. Таму, шаноўныя мае, я абіраю Chieftec на 650 Вт. У Chieftec ёсць яшчэ адзін плюс, гэта магчымасць адлучыць непатрэбныя кабелі, што вельмі зручна для кабель-менеджменту. Збіраем тэставы стэнд. Паехалі! Такім чынам, шаноўныя мае, падсабраў я камповы стэнд і зараз адчуваю лёгкае хваляванне. Хоць я ўжо уключаў дадзеную плату, але ж відэакартка ў нас іншая, дададзена новая аператыўка, новы SSD-дыск. Да таго ж плата пасля прафілактыкі, таму зразумела, што вельмі важна, каб адбыўся першы запуск. Падаем сілкаванне і стартуем. Закруціліся вентылятары. Увага на манітор. Жму Del. Опа. І вуаля. Мы потрапілі ў BIOS. У BIOSе я ўжо лазіў. Тут даволі шмат наладаў для аверлокінгу. Мне гэта ў дадзеным выпадку не патрэбна. Мне ад дадзенай зборкі патрэбна надзейнасць і доўгатэрміновасць працы. Карацей кажучы, BIOS скінуты да заводскіх наладаў. Гэта азначае, што BIOS сам вызначае, што яму выстаўляць. І вось у такім выглядзе я ўсё і пакіну. І што мы бачым у BIOSе? Проц AMD Ryzen 5, 6 Core 6-ядравый, 32 з еўрацэнтамі гігабайта аператыўнай памяці. Тэмпература CPU
42 градуса Цельсия, матчной платы 36. Батарейку CR2032 я уже менял. Дата у нас супадае, час у нас так само супадае. Надалей, шановныя мае, я буду круціць гэтую зборку у новы корпус, буду праводзіць тэставанне, а пасля я зраблю падрабязны агляд корпуса і азнаёмлю вас з вынікамі тэставання. Пакуль што адключаюся. І вось, шановныя мае, што ў мяне атрымалася. Корпус, як вы бачыце, чорны, хаця я чорны колер не люблю, але ж у мяне проста не было выбару. Гэты корпус быў знойдзены разам з матчнай платай. Тут вось зверху была такая моцная замяціна, нехта са злосці даў па корпусу кулаком. Можа, матчына плата вырубілася, і чалавек раззлаваўся. Мне прыйшлося раўняць гэты корпус не ідэальна, але ж для маёй сервіснай майстэрні і так будзе добра. Корпус сваю функцыю выконвае. У нас ужо корпус кардонны. Все пабудавана на эканоміі металу. Такія вось хліпенькія кардонныя панелі. Бачым, што ў гэтым корпусе ўжо блок сілкавання размяшчаецца не зверху, а знізу, і ёсць магчымасць правесці пэўны кабель-менеджмент, схаваць большую частку кабеляў ззаду і закрыць гэта ўсё панеллю. Таму выгляд даволі чысты, не вісіць тутака нейкай груды кабеляў, як гэта было у старых сістэмніках. Мне, па меншай меры, моя праца падабаецца, хаця я разумею, што да прафесійных кабель-менеджераў мне яшчэ вельмі далёка. І тым не менш. І яшчэ па дызайну карпорацыя MSI вельмі добра працуе з светладыёднай падсветкай. Подсветка ёсць на самой матчнай плаце, а таксама з падсветкай відэакартка 1050 Ti выглядае вельмі і вельмі рэпрэзентатыўна. Такое адчуванне, што яна палыхае. Дадзены корпус, канешне, не прадугледжаны, каб любавацца вось гэтай карцінай, якая зіхаціць і паламянее. Корпус зачыняецца панелью, праз якую амаль што нічога не бачна, толькі праз сетку для вентылятара. Надалей, як складнікі прайшлі тэставанне. Першае, што я пратэставаў, гэта 32 гігабайты аператыўнай памяці. Праверка прогай Gold Memory вельмі працяглая па часу. 32 гігабайты аператывы правяраліся праграмай 6,5 гадзінаў. А што будзе, калі тут будзе стаяць 128 гігабайтаў, так гэта трэба на суткі ставіць комп на праверку аператыўнай памяці. Ну, я не ведаю, што будзем у гэтым выпадку мы сервіснікі рабіць. Калісьці увогуле 512 будзе гігабайт аператыўкі і якой праграмай гэта ўсё правяраць на памылкі. Аператыўная памяць прайшла
тэст, і я зачыніў з кітайцамі дамову. Потым адразу на асобным тэставым стэндзе, які мне дазваляў падключыцца ў рэжым IDE, я праверыў жорсткі дыск Toshiba на 1 тэрабайт. Праверыў утылітай Victoria з-пад DOS. У выніку стан яго нармальны. Там было недзе каля сотні зялёных сектараў, яны дапушчальныя. Нейкіх памаранчавых ці чырвоных сектараў не было выяўлена. І, дарэчы, гэты хард, ён 2017 года вытворчасці. Я яго сюды паставіў, узгадваю, на замену Hitachi. Hitachi 2008 года. Дык вось, я там расказваў пра праблему з працяглай раскруткай Hitachi. У гэтага харда, як у болей навейшага па часу, такой праблемы няма. І ён асабліва не ўплывае на загрузку сістэмы. SSD-шка фармата M2 GoodRAM вельмі мяне парадавала. Праблемаў з SSD-хай увогуле не было. Вінда грузіцца з яе вельмі хутка. А усталёўка аперацыйнай сістэмы прайшла ў імгненне вока, без нейкіх нюансаў і памылак. Вось у дадзены момант, шаноўныя, адбываецца маніторынг тэмпературнага рэжыму зборкі праграмай AIDA 64. У спакойным стане можна ўбачыць, што працэсар грэецца 31-32 градуса па Цельсію. Вельмі холодны. Дыёд графічнага працэсара паказвае 34 градуса Цельсія. Відэакартка таксама у прастоі даволі холодная. Скажу вам, што там нават вентылятары ў дадзены момант не круцяцца, каб не ўтвараць шуму. Яны пачынаюць круціцца недзе ад 45-50 градусаў Цельсія. А вось якая тэмпература у стресс-тесце стабільнасці сістэмы. Можна ўбачыць, што працэсар максімальна награецца да 61 градуса Цельсія. І цікава будзе паглядзець максімальную чышчыню, на якой працуе працэсар. Гэтая чышчыня амаль што 3400 МГц. А вось фурмарк, шаноўная МАЕ, нам паказвае, што відэачып у нас грэецца максімум да тэмпературы 66 градусаў Цельсія. Што можна сказаць, гэта для відэакартак даволі холодная тэмпература. Бачна, што вентылятары не даюць тэмпературы уздымацца вышэй 66. Таму сваёй працай па замене тэрмаінтэрфейсу я вельмі задаволены. Значыць, тэрмапаста, фазавы пераход былі абраныя правільна. І зараз дадзеную зборку смела можна назваць халоднай. Нават зараз цяжка уявіць, што закарэлая тэрмапаста магла стаць прычынай таго, што такую файную канфігурацыю выкінулі ў сметнік. Што хутчэй за ўсё і здарылася. Працэсар пераграваўся, пачынаў тармазіць і адбываліся самапавольныя выключэнні. Але ж гэта не азначае, шаноўныя мае, што зборка гэтага сістэмніка прайшла без нюансаў і прыгодаў. Скажу вам так, гэты сістэмнік выявіў мне пячонкі. Першае, што прыйшлося сур'ёзна вырашаць, гэта тое, што BIOS ён падвісаў. Значит, гартаеш укладкі биоса і раптам бах, і атрымліваецца вісяк. Адваливаецца мышка, адваливаецца клавіатура і комп просто завісае. Акрамя таго, AIDA 64 неправільна выяўляла канфігурацыю аператыўнай памяці. Яна паказвала, што модуль аператыўнай памяці стаяць у адзінарным канале, single channel. А павінна было па ўсяму
па інструкцыі то, як тут ўсё ўсталявана, павінна ўсё было стаяць у двайным канале, Dual Channel. Гэта вельмі мяне турбавала. Я пачаў спачатку падазраваць кітайцаў, што яны нешта мне не тое прадалі. Правяраў маркіроўкі, прабіваў іх па сеціву, адчыняў ідэнтыфікацыю модуляў у розных праграмах сістэмнага маніторынгу. І гэтыя праграмы паказвалі розныя вынікі. Адна праграма магла паказваць тое, што гэтыя планкі стаяць у двайным канале Dual Channel, іншыя, то яны стаяць у Single Channel. І я вам скажу шчыра, што я так засумаваў і ўжо пачаў рэальна злавацца на кітайцаў. Усё ж такі заплачана за модулі было 62 еўра. Спачатку я вырашыў адпрацаваць праблему завісання біуса. Зразумела, што біус трэба аднавіць. Я спампаваў на афіцыйным сайце MSI версію біуса, апошнюю стабільную, праз сам біус, праз флешку аднавіў яго. І што вы думаеце? Біус не толькі перастаў завісаць, але ж і праблема з вызначэннем канфігурацыі модуляў аператыўнай памяці, яна таксама вырашылася. Класс! І AIDA 64 показала, што планкі стаяць у Dual Channel. Значыць, кітайцы мяне нічым не падманулі. На радасцях я праз 5 хвілінаў ужо напісаў вельмі добры водгук. Наступная праблема, з якой таксама прыйшлося павазюкацца, яна такая меней непрыемная, гэта вентылятары. Корпус дазваляе паставіць вентылятары на задуванне паветра і на выдуванне. Разам з корпусам я знайшоў вось гэтыя два вентылятары, якія тут і стаялі. Кулер Мастер. Яны 120 мм. Вось гэты вентылятар не жадаў круціцца. Включаеш сістэмнік, усе вентылятары пачынаюць круціцца, а гэты стаіць. Тады трэба да яго дакрануцца і прыштурхнуць яго. Тады ён пачынае круціцца. Потым да яго дакранаешся, і ён спыняецца. У AIDA 64 не вызначаліся абароты гэтага вентылятара. Што я з ім толькі не рабіў? Разбіраў, чысціў, смазваў. Нічога мне не дапамагала, і таму гэты вентыль я забракаваў, і ён пайшоў у сметніцу. Такім чынам, тут стаіць на задуванне толькі адзін 120 мм вентылятар, а ззаду на выдуванне я паставіў даволі ціхі 92 мм вентылятар. Ён круціцца ў 2 разы хутчэй, чым пярэдні. Таму сіла задування першага і сіла выдування другога, яны фактычна аднолькавыя. Чаму я кажу, што гэты сістэмнік вывеў мне пячонкі? Ён мяне неяк так пастаянна дзёргаў на трываласць. Перазагружаю комп і бачу, што ўсё круціцца, ўсё працуе, ўсё свеціцца, а на маніторы чорны экран. Ё-маё, ну я ж ужо відэакартку праверыў і бенчмаркам Superposition, і фурмаркам. Чым няўжо ўсё ж такі яна дохлая, праблемная, думаю я. Добра, выключаю комп, уключаю зноў. Бах, все нормально загрузіўся, ёсць выява. Другі раз перазагружаю комп. Ё-маё, зноў чорны экран. Што такое? А апынулася, што пакуль я вазюкуся сістэмным блокам, расшатаўся кабель у канектары на маніторы і пачаў адыходзіць. І таму на маніторы просто то быў контакт HDMI кабеля, то яго не было. Ну, я яго падправіў, і зараз ўжо чорны экран не з'яўляецца. Але ж нервы паляцелі ў паветра. Ну і апошняя праблема, якую мне прыйшлося вырашаць, якая проста давяла мяне да белага калення. Гэта праблема з Wi-Fi Bluetooth адаптарам, які устаўляецца ў слот PCI Express, які на кампе забяспечвае магчымасць падключэння па Wi-Fi, а таксама па Bluetooth падключэння розных прыладаў. Шаноўныя, гэта проста пясец.
сетка роутера знаходзіцца, але ж пастаянна адсутнічае злучэнне з інтэрнэтам. Гэтая памылка гучала наступным чынам. Беспроводная сетка мае недапушчальныя параметры наладжання IP. І ўсё, і што толькі я не рабіў, і пераўсталёўваў розныя драйверы, і скідваў налады сеткі, і перазагружаў шмат разоў сам 5G роутер, мяняў там нейкія параметры ў BIOS, якія фактычна дадзеныя праблемы не датычыліся, нічога мне не дапамагала. Сам роутер сістэма бачыла, але ж не жадала злучацца праз роутер з сецівам. І скажу вам, што настрой у мяне быў ужо такі даволі дрэнны. І хто бы мог падумаць, трэба просто взять і Wi-Fi 5G роутер падлучыць на пэўны час да кампа кабелем. Што адбылося? Комп выйшаў у сеціва, і там адбылося некае сеткавае наладжванне. І праблема пасля гэтага вырашылася. Але ж я на вырашэнне гэтай праблемы патраціў 2 дня. А зараз, шановны мае, надышла пара пратэставаць стары і новы сістэмнікі ў бенчмарку Superposition, каб высветліць, які прырост вытворчасці мы у выніку атрымалі. Паехалі! Такім чынам, шановныя мае, стары сістэмны блок у бенчмарку Superposition набраў 4082 бала, а новы сістэмны блок набраў у бенчмарку 5508 балаў. У нас прырост вытворчасці у 26%. Клас! Шчыра кажучы, я чакаў большага прыросту з улікам таго, што працэсар мае болей ядраў, болей потокаў, з улікам таго, што мы памянялі пакаленні, перайшлі з платформы DDR3 памяці на платформу DDR4 памяці, і аператыўнай памяці у нас у 2 разы болей. Я чакаў недзе ад 30 до 40%. Ды ну нафиг. Ну, але ж думаю, што вынік і так нядрэнны. Я спадзяюся, што новая канфігурацыя вельмі добра пакажа сябе падчас працы ў відэарэдактары. Я маю на ўвазе, што больш хутка будзе адбывацца канвертацыя відэастужак. А зараз, шановныя мае, падаб'ем фінансы. Прыгадаю, што блок сілкавання Chieftec я за 10 еўра набыў у Мішані. Таксама у Мішані я набыў відэакартку GTX 1050 Ti за 10 еўра. SSD Gutram я набыў на Пігу LT, заплаціў 21 еўра, а 2 модулі DDR4 памяці па 16 гигабайт я замаўляў з Китая і заплаціў 62 еўра. Усяго маіх асабістых укладанняў у новы сістэмнік 103 еўра. Вось такой атрымалася мая гісторыя замены сістэмнікаў. Было радасна,
было турботна, а момантамі нават нервова. І тым не менш, мне падабаецца гэтая жалезная справа. На гэтым, шаноўныя мае, я буду развітвацца з вами. Жадаю вам паспяховых і доўгачаканых апгрэйдаў. І да сустрэчы на канале Вохра Сервіс. Ікі. На жаль, шаноўныя мае, вымушаны дапісаць постскрыптум. Всё, забаркаваў я гэты адаптар Wi-Fi Bluetooth. Ён канфліктуе, по-любому канфліктуе ці з мачнай платай, ці з 5G Wi-Fi роутарам, не ведаю. Але ж пастаянна адсутнічае злучэнне з інтэрнетам. Бывае, што злучэнне з'яўляецца, але ж потым яно абавязкова і нязменна адвальваецца. Таму мне прыйшлося 5G Wi-Fi роутер перанесці сюды, бліжэй да стала. І я падлучыў да кампа яго звычайным RG45 інтэрнэт-кабелем. Хаця хачу сказаць, што ў старым сістэмніку на той мачнай плаце ўсё было файна. Ён вельмі добра працаваў. Адпраўляем яго назад у скрыню да пары да часу. Можа, на нейкай іншай канфігурацыі ён зноў будзе файна працаваць. А пакуль што на гэтым усё. Вось такой маленькай няўдачай скончылася моя зборка.